Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Вітаю вас, сябры. Хвала нашаму Христу. Сёння я прапановую вам завітаць у Мінскую вобласць. Давно мы не вандравалі па ёй, хоць яна і побач зусім. Вось, сёння поедем. Гэта недалёка, гэта у бок, як у бок? Карацей, у бок Березіно, так скажем. Давайте так скажем. Вось. Паглядзім там, што ў нас есть. Гэта мясціны паміж Березіно, паміж Чэрвенем. Вось гэтай мясцінкі. Гэта адносна недалёка, гэта літаральна гадзінку нейкую каціцца неспешна. І вы ўсё гэта ўбачыце, пра што я вам зараз буду распавядаць. І так, Мінская вобласць у нас, маршрут Раванічы. Першая кропачка – гэта Березіно. Як мястэчка ў межах Вялікага княства Літоўскага, Березіно вядома з 1501 года, самага пачатку 16 стагоддзя. Паспяхова гаспадарылі тут рады Сапегаў, Тышкевічаў, а з 1671 года уласнасць роду Патоцкіх. На працягу доўгага часу побач з гэтым мястэчкам, каля гэтага мястэчка праз Березіну дзейнічала вялікая прыстань. Быў менавіта ж мост і вялікая прыстань. І ад яе сюды прыходзілі нейкія баржы, лодкі, стругі і адыходзілі ад яе менавіта з зярном, ці з лесам, ці з нейкімі матэрыяламі каштоўнымі, будаўнічымі. Вось. То есть, гандаль тут быў, я вам скажу, немаленькі. Сядзібны дом у стылі класіцызму пабудаваны ў сярэдзіне 19 стагоддзя Ганнай Патоцкай. І, канешне, вось гэты дом, ён стаіць амаль на беразе Березіны, так? І ён стаіць настолькі блізка, што так імкнуліся зрабіць, каб ён быў максімальна набліжаны да ракі, што пабудавалі нават апорную сцяну вялікую, каменную, чтоб не абрынуўся бераг, таму што будынак дастаткова цяжкі, таму пабудавалі гэтую апорную сцяну, а над ёю, над берагам Березіны, стаіць гэты дом. Ён доўгі час, я маю за савецкім часам, выкарыстоўваўся як жылыя памяшканні, там жылі людзі. Я нават ведаю людзей, якія нашчадкі тых там бацькоў, дзядулек, бабулек, якія жылі ў гэтым доме. Шмат чаго цікавага расказвалі пра яго. І краявіды. Вядома, што да гэтага дому трошкі спусціцца ніжэй да самой ракі, краявіды, канешне, захапляльныя. Наступная кропачка не менш цікавая. Яна называецца Багушевічы. Вось цікава, што за савецкім часам не змянілі гэту назву. Багушевічы. З 1501 года паселішча пазначана як мястэчка на гістарычных землях Вялікага княства Літоўскага. Маёнткам валодалі Завішы, Ваньковічы і Свентаржыцкія. Правильно. За ўдзел у паўстанні 1863-64 гадоў Багуслава Свентаржыцкага. Маёнтак яго быў спалены па загаду Мурав'ёва-Вешальніка. Гістарычна так пазначана гэта асоба. Захавалася родавая капліца-пахавальня 1808 года, з 1875 года праваслаўны храм. У 2003 годзе гэтая капліца вернута католікам. Вельмі нават, бачыце, сядзібу спалілі, знішчылі сам парк і пабудовы, сядзібны дом. А гэтую каплічку, я не ведаю, можа б і капліцу знішчылі, каб потым нейкая прыйшла ідэя
думка, што пераначым гэта ў праваслаўны храм. Трэба ж было будаваць, разумееце, а тут гатовая пабудова, толькі крыжыкі замяні і ўсё табе добра. Вось легенды, шмат легендаў ходзіць пра тое, што там і агні бачныя, нейкія знічкі, што там у скляпеннях нешта ляпаюць жалеза, як быццам кузніца, но гэта звязана з паўстаннем гэтай легенды. Вось. Тым не менш, людзі так кажуць, што бачылі. Можа, вы завітаеце, калі позна будзе, так і бачыце таксама нешта такое, будзе цікава. Вось, гэта былі Багушевічы. Калюжыца. У колішнім маёнтку, які не захаваўся, у 1800 годзе нарадзіўся наш знакаміты жывапісец Валенцій Ваньковіч, аўтар вядомага палатна «Міцкевіч на скале Аюдак». На каталіцкіх могілках можна ўбачыць па ўзруйнаваным стане цагляны склеп пахавальню роду Ваньковічаў, пабудаваны 1879 годзе. Помнік архітэктуры патрабуе тэрміновай кансервацыі ці нават аднаўлення. Вы ведаеце, што сядзібны дом, сядзіба, так скажем, гарадская сядзіба Ваньковічаў адна, потым там у Сляпянцы другая. Ўсё добра, выдатна, адноўлена, адрэстаўравана, выходзяць, так скажем, розныя выставы, прэзентацыі, нейкія імпрэзы. А вось калі паглядзіце склеп пахавальня роду менавіта Ваньковічаў, тым больш мясцінкі, дзе радзіўся гэты наш знакаміты жывапісец, вось у такім стане. Нічога там не захавалася, але хаця б гэтая капліца пахавальня. Трэба трошкі да ўсяго гэтага адносіцца трошкі з павагай і глядзець, я бы сказаў, трошкі далей, чым у нас кальцавая дарога. Трошкі далей. Вось, Валадута. Паселішча ў гістарычных крыніцах згадваецца сярэдзіны 18 стагоддзя, трохі пазней. Яно вядома як маёмасць шляхецкага роду Слатвінскіх. Побач быў закладзены невялікі фальварак гэтага роду. Да нашых дзён захаваліся маляўнічыя руіны Бровара, якія слатвінскія будуюць у самым пачатку 19 стагоддзя. Будынак па-майстэрску складзены з каменю і з цэглы. На здымку вы бачыце, што гэта, я не ведаю, не сказаць, што ўжо зусім руіны. Так, сцены захаваліся, стаяць сцены. Канешне, там абарудавання, нічога няма у сярэдзіне. Засталося толькі зрабіць дах, так, і перад вамі нават сцены у такім стане, яны маляўнічыя, яны вельмі прывабныя, яны вельмі, не ведаю, менавіта маляўнічыя, так. І калі гэта прывесці ў парадак, а там такая прастора выдатная, побач з дарогай добрай, то гэта, паглядзіце тыя людзі, якія шукаюць, якія зацікавіліся бы такімі пабудовамі. Можа, вам спадабаецца, можа, вы паглядзіце гэта ўсё, і можа, вы купіце гэта. Дарэчы, я буду гэтаму вельмі рады. І мы прыехалі да саміх Раваніч, у гонар якіх названы гэты маршрут. Раванічы. З 1535 года сяло ва ўласнасці радоў гаштольдаў агінскіх. З канца 18 стагоддзя належыць роду Слатвінскіх, якім і належала таксама і Валадута, пра якую мы толькі што ўзгадвалі. У 1799 годзе на могілках будуецца касцёл святога Антонія, як родавая пахавальня, менавіта гэтага рода, якая сёння ў руінах. У цяжкім стане і палац, пабудаваны ў 1853 годзе. Пасля Другой сусветнай аднаўляўся, і там былі школа была, нейкія былі установы, можа, праўленне калгаса ці саўгаса. Вось, а потым гэта ўсё кінулі. Зараз пабудова неадкладна патрабуе кансервацыі. 2 афіцыйны, бровар, гаспадарчыя пабудовы і рэшткі парка. Яшчэ там сажалкі прыгожыя, так? Вось, што датычыцца дома. Вось, менавіта, я не памылюся, калі 80-е, літаральна 80-е гады, там канец 80-х, можа, пачатак 90-х ўжо гадоў,
Гэты дом быў, гэты палац, гэты сядзібны дом быў у такім выдатным стане. А сёння, бачыце, вось так. Ну, той же самы касцёл, ён згарэў за савецкім часам. Ці спалілі яго, так? Вось, таксама яго аднавіць можна нескладана. А сам будынак гаспадарчага, сядзібны дом, ну, я не ведаю, там бачна, што літаральна на вачах, літаральна не кожны год нават, а з пачатку да канца года там бурыцца і бурыцца болей і болей, і сцены. Вада дабралася да сцен і ўжо бурыцца сцены. А не ведаю, да каго звяртацца, да саміх сябе трэба звяртацца і стукацца куды трэба. І падаць руку гэтаму архітэктурнаму помніку, захаваць яго. Чэрвень. Паселішча пад сваім родавай старажытнай назвай як Ігумен вядомае з 1387 года. З 1439 года гэта ўжо мястэчка на мапе Вялікага княства Літоўскага і належала роду Кезгайлаў, Агінскіх, Манюшкаў. Падчас страшэннай вайны, якую мы ведаем як крывавы потоп, гэта вы можете знайсці у сеціве, так, што гэта значыла для нас гэты час, неверагодна страшны. Вось гэты час 1654-67 гадоў, яно значна разбурана маскоўскімі войскамі. Сёння мы з задавальненнем маем магчымасць паглядзець мураваныя драўляныя будынкі радавай забудовы, якія захаваліся з 19, а магчыма нейкія з 18 стагоддзя, яны перабудаваныя, там падмуркі ці скляпені нейкія, але так. Вось, ну і сама гісторыя Чэрвені, то бишь Ігумена. Вось, гэта будзе цікава, калі вы, акрамя таго, што я вам прапанаваў інфармацыю нейкую, ну, караценька, што нам дазваляе час, вы яшчэ можаце нешта паглядзець і самі. А наступная ў нас кропачка, гэта будуць шыпяны. Першыя згадкі пра паселішча датуецца 1778 годам. Маёмасць такіх шляхецкіх радоў, як Масальскія, Агінскія, Ваньковічы. Ад апошніх гаспадароў захаваліся ў выдатным стане дом эканома, стайня, жылы дом, малочная. Вакол будынкаў старажытны пейзажны парк. Час узвядзення гэтых пабудоў прыкладна пачатак 19 стагоддзя. Бровар дзейнічаў да 1913 года. Вось мы едзем та нейкіх культавых пабудоў, так, сядзібных дамоў. Вось, ну там, канешне, там нейкія прыродныя такія цікавінкі, так. Вось, а вось гаспадарчыя пабудовы, здаецца нам, што і ну і што цікава. А не, ёсць прыклады такія, што наадварот, гэта вельмі цікавыя. Вось, гэта прыклад, вот ён, калі ласачка, у Шыпянах. Гэтыя пабудовы узведзены настолькі прыгожа, настолькі выдатна, настолькі, не знаю, дасканала, так, і яны сёння выглядаюць у такім добрым стане. Канешне, людзі падтрымліваюць яго, тыя гаспадаркі, якія выкарыстоўваюць гэтыя будынкі, гэта выдатна. Вось таму там не менш цікава будзе вам вадараваць, хадзіць паміж гэтых будынкаў, чым калі нейкага палаца ці для культавай пабудовы. Алесіна. Падобнае нешта так, Алесіна. У пачатку 19 стагоддзя ад шляхецкага роду Манюшкаў гэты невялікі фальварак пераходзіць вядомаму роду Ваньковічаў. Сам бровар, вялікі дапаможны яго корпус, жылы дом ды іншыя гаспадарчыя пабудовы, якія былі ўзведзены прыкладна ў сярэдзіне 19 стагоддзя, захаваліся ў добрым стане. Гэты комплекс лічыцца адным з лепшых помнікаў прамысловай архітэктуры. Бачыце, ён яшчэ і мае такі статус. А і Алесіна, ён побач з Шыпянамі. Таму, ну, бачыце, два такіх гаспадарчых комплексы побач, ну, вы атрымаеце, я упэўнены, задавальненне атрымаеце, гледзячы на нейкія там гаспадарчыя пабудовы. Таму завітвайце і вандруйце, і назірайце, фатаграфуйце. Вось,
Наступная невялічкая у нас кропачка такая Шавернічы. Недалёка невялікай вёсачкі на ўскрайку забалочанага лесу, які цягнецца да самай ракі Березіны, на вельмі старажытных вайсковых могілках у 1890 годзе захавалася да нашага часу сціплая драўляная каплічка. Ей неаднаразова аднаўлялі, перараблялі, але рысы народнае доліцтва святынькі захаваліся. Побач з гэтай культавай пабудовай вялізны каменны крыж. І гэта ў нейкім сэнсе, як нейкі працуе комплекс, гэта цікава, гэта драўляная такая сціплая каплічка, а побач гэты магутны каменны крыж. Ну, калі паглядзець, гэта, ведаеце, не ўсё ж я бачыў, не ўсё я дайшоў. Можа, вы недзе знойдзеце яшчэ нейкі крыжык, а можа, нейкі надмагільную пліту, якая будзе цікавая датай ці нейкім там надпісам. Вось, калі ласка, завітвайце, Шавернічы. Ну, і адна з такіх сакральных, незвычайных, вельмі таямнічых, можна сказаць, мясцінак на мапе нашай краіны, гэта мае паважаныя, глыбока паважаныя Харчычы. Я цвёрда ўпэўнены, що з цягам часу пра такія вельмі старажытныя помнікі нашай нацыянальнай спадчыны будуць ведаць нашмат больш. Не толькі навуковыя даследчыкі, але і кожны жыхар нашай краіны, які з захапленнем пазнае нашу мінуўшчыну. Акрамя каменных магіл у самой вёсачцы, а каменныя магілы, прабачце, 12 стагоддзя захаваліся, так? У лесе захаваліся могілкі нашых далёкіх продкаў з каменнымі крыжамі. Ну, пазначаны яны як 19 стагоддзя, но я мяркую, што гэта нават 17 стагоддзя, так? Вось, дайсці іх, знайсці іх складана. Ну, тады яшчэ больш цікавей. Запытвайцеся ў мясцовых жыхароў, яны пакажуць. Ну, толькі паводзіць сябе трэба з павагай да ўсяго, таму што мясцовыя жыхары, людзі, яны бачаць у том, што... Чаму? Таму што там магілы нейкія раскопаныя нават, таму трэба так сябе весці, каб яны паверылі, што вы нічога дрэннага не зробіце, не пашкодзіце гэта ўсё. І вам пакажуць, можа, нават і правядуць. Ну, а мясціна, вось гэты лес, вось гэты, ён не такі стары, мабыць, тады раней там голае месца было. Я маю на ўвазе адкрытае. Можа, другі быў больш старажытны лес, яго потым высеклі, а пасадзілі новы, ці ён сам пасеўся. Вельмі захапляльная мясціна, гэтыя крыжы, гэтыя маладыя дрэўцы, гэты малады лес. Вось. Я быў уражаны і нават туды завітаў яшчэ аднойчы. І не менш я атрымаў больш уражання ад другога разу. Усё, сябры, калі ласачка, быў маршрут у нас Раванічы, пад Мінскам, недалёка. Вось, вандруйце, захапляйцеся сваім. Вось, які ўжо раз кажу, шануйце сваё, наша, роднае, беларускае. Беражы вас Бог і ўсяго вам лепшага. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.